Новым Запавеце, там у лістах апостолаў Петра, асабліва Паўла, 13 глава лісту да рымлянам, адназначна гаворыцца, што ўся ўлада ад Бога, трэба яе слухацца, хто не слухаецца, той грашыць, той, хто супрацівіцца прыказанням улады, той супрацівіцца боскім прыказанням. Такім чынам выходзіць, што трэба ўсякую ўладу зносіць і цярпець, ну, але тут таксама, як аказалася, не ўсё адназначна. Па-першае, у сярэднявечча разам з дзяржавай узвышаецца новы інстытут, такі як царква. І настолькі узвышаецца, што ў пэўны момант вось у заходняй Еўропе рымскія папы сцвярджаюць, што ўвогуле то уся ўлада ад Бога перададзена праз нас. Да? І таму мы вырашаем, хто выконвае светскую ўладу, яна залежная ад царкоўнай, і адпаведна, калі там каралі ці нават імператары дзейнічаюць не ў згодзе там з патрабаваннямі царквы, не ў згодзе з агульнамаральнымі нормамі, то кіраўніцтва царквы можа дазволіць падданым адмовіцца слухацца такую ўладу і нават аказаць ёй супраціў. Па-другое, сярэднявечная Еўропа стварае такі феномен, як дагаворы. Ну, ведаеце, там, напэўна, пра гісторыі, калі каралі перадавалі нейкую частку зямлі ва ўладанне герцагам ці графам, станавіліся іхнымі сеньёрамі, то іх, адпаведна, васаламі, ўсё гэта замацоўвалася дагаворам паміж імі, дзе сеньёр абавязваўся, так бы мовіць, ахоўваць, бараніць васала, а васал за гэта абавязваўся яму падпарадковацца. Але калі той не выконвае сваіх абавязкаў па абароне, то паслушэнства таксама быць не можа. Потым гэта традыцыя індывідуальных дагавораў паміж сеньёрам і васалам перарасла ў дагаворы ўжо ў познім сярэднявеччы паміж манархамі і прадстаўнікамі саслоўяў, дваранствам, часам гараджанамі. Першая з іх вядомая ў Англіі вялікая хартыя вольнасцю 1215 года, дзе манарх гарантаваў пэўныя правы і прывілеі для саслоўяў, абавязваўся іх выконваць і прызнаваў тое, што калі ён не будзе прытрымлівацца дагавору, то саслоўі маюць законнае права адмовіць яму ў паслушэнстве. Да таго ж узнікае яшчэ вопрос, калі ўся ўлада ад Бога, то каму ж Бог яе перадаў у канечным выпадку? Вось тут таксама момант. І ў сярэднявеччы былі розныя версіі на гэты конт. Но у межах каталіцкай царквы шырока распаўсюджана была пэўны час версія, што Бог перадаў уладу праз рымскага папу, а той уже яе потым перадае светскім уладам. Была версія, што ён непасрэдна яе перадаў монархам. Монархам яна вельмі найбольш падабалася. Але ёсць версія, ўзятая ў тым ліку з рымскага права, што Бог перадае монархам уладу праз народ. То есть гіпатэтычна меркавалася, што як бы каралеўская там улада заходзіць ад народа, што калісьці там у даўнія часы народ перадаў яе монархам, зрокся сваіх правоў на ўладу і такім чынам вымушаны падпарадковацца ўладзе. Вось на гэтай аснове ўзнікла такая канцэпцыя, якая потым шырока вядомай стала ўжо ў новы час, грамадскага дагавору, пра тое, што ўлада — это вынік дагавору паміж народам, умоўна кажучы, гіпатэтычным такім, які калісьці там адрокся сваёй суверэннай улады ў даўнія часы, і монархам, дзе першы дазваляе монарху правіць над ім, а монарх, у сваю чаргу, абавязаны правіць так, каб гэта было на карысць народа. Ну, адпаведна, калі ён не выконвае сваіх абавязкаў, то гіпатэтычна народ таксама можа аказваць супраціўленне. Ну, таксама ў сярэднявеччы распаўсюджваецца даволі шырока думка, што не монархі галоўныя ў дзяржаве, а галоўным з'яўляецца права, прынцып суверэннасці права. Такім чынам правам, законам звязаныя не толькі падданыя, але монархі. І калі яны парушаюць права, то значыць ім можна супраціўляцца.
Ну, яшчэ акрамя гэта узгадалі прынцып часам з прыватнага права рымскага, такое як іўзгладзі. Што это азначае? Адпор на сілу сілай. Так? То есть, калі, напрыклад, на вас хтосьці нападае, хоча забіць ці абрабаваць, вы маеце законнае права на супраціўленне. Так? Так. Цяпер пераносім гэта на такі ўзровень. Прыйшоў кароль са сваімі там узброенымі жаўнерамі, наехаў на вас дом, хоча вас забіць і абрабаваць. Канешне, уладу трэба слухацца, але ў такім выпадку асобны выпадак. Можна аказаць супраціў. Ну, але ўзнікае пытанне, як аказваць супраціў і хто гэта можа рабіць. Ну і тут ужо у сярэднявеччы некалькі варыянтаў на гэты конт выказвалася. Конечно, калі мы гаворым пра актыўнае супраціўленне, там паўстанне супраць улады, там забойства монарха, это заўсёды лічылася крайнім сродкам і не заўсёды падтрымлівалася. Лічылася, што для таго, каб не дапусціць тыраніі, у дзяржаве існуе права, і пры монарху павінны быць ягоныя дарадцы, якія павінны яму гэта права тлумачыць, вучыць яго жыццю. Ну а калі ім на гэта не хапае моцы, то для гэта ёсць больш шырокае кола саслоўнага прадстаўніцтва. У познім сярэднявеччы ўзнікаюць саслоўна-прадстаўнічыя органы ўлады, такія як там Рэйхстаг у Германіі, ці генеральныя штаты ў Францыі, ці Сойм у Польшчы, а потым у Вялікім княстве літоўскім і ў агульнай Рэчы Паспалітай. Ну і калі ўжо ніякім чынам не ўдаецца устрымаць дзеянні нейкія там гвалтоўныя, супярэчныя праву дзеянні монарха, такімі сродкамі тады ўжо можна прыбегаць да адкрытага паўстання і нават адхілення ад улады монарха, выбару новага. Ну, вось можна ўзгадаць пра некаторыя прыклады такого зафіксаванага права на супраціў у сярэднявеччы. Вось тут прыведзеныя прыклады з залатой булы венгерскага караля Андраша. Гэта другі дагавор паміж монархам і саслоўямі пасля Вялікай хартыі вольнасці ў Англіі. І больш блізкі да нас прыклад інкарпарацыі прускіх зямель. То есть Тэўтонскі ордэн, пра які вы чулі, з якім доўгі час змагаліся там і палякі, і Вялікае княства Літоўскае, у канцы канцоў пацярпеў у сярэдзіне 15 стагоддзя моцны крызіс, калі частка шляхты і гарадоў ім утварыла такую канфедэрацыю, выступіла супраць ордэна і папрасіла падтрымкі ў польскага караля. Это выклікала вайну паміж Польшай і ордэнам і прывяло да пераходу часткі Прусіі, так званай каралеўскай Прусіі, з Гданьскам, Эльблонгам, Торунем пад уладу Польшчы. Гэта суправаджалася дагаворам аб інкарпарацыі, у якім таксама указвалася, што злучаныя правамі боскімі і чалавечымі даведаліся, што калі несправядлівыя паны здзяйсняюць несправядлівыя ўчынкі і злачынствы, ні ў якім разе нельга быць ім паслухмянымі. Ну, але такі ўжо сапраўдны росквіт, ідэя праве на супраціў набыла ў новы час. У эпоху рэфармацыі, контррэфармацыі, рэлігійных войнаў 16 стагоддзя, хаця варта ўзгадаць пра папярэдніку ідэй так званых монархамахаў. Гэта такія акадэмічныя прафесары, філосафы пачатку 16 стагоддзя, сярод іх Джон Мейджар і Жан Альмен, якія на аснове аднаго з сярэднявечных накірункаў схаластыкі, вучэння Уільяма Оккама, распрацавалі тыя ідэі, якія потым падхапілі вось этой монархамахі. Ну, зараз трошки распавяду пра іх. Вось некаторыя з партрэтаў іх вы бачыце, напрыклад, Тэадор Беза, галоўны такі ідэолаг швейцарскай і французскай рэфармацыі, вучань Жана Кальвіна, ці Іаган Альтузій, вядомы такі мысліцель канца 16 пачатку 17 стагоддзя з Германіі, ці Джордж Б'юкенен, шатландскі філосаф і гуманіст. Так вот, сутнасць іхных поглядаў заключалася ў тым, што сапраўдным суверэнам, носьбітам той улады, якую перадаў людзям Бог, з'яўляецца народ.
Так? У глибокій старожитності народ при, так би мовити, боскім благословенстві заключає договор з тим органом, якому він передає владу. Це може бути монарх, це може бути там нейкая, наприклад, там олігархічна рада, і передає він яе на певних умовах. Эта процедура атрымала потым назву грамадскі дагавор. Она была папулярызавана ўжо ў 17 стагоддзі, там, напрыклад, у вучэннях англійскіх філосафаў Томаса Гоббса і Джона Лока. Сутнасць грамадскага дагавору заключаецца ў тым, што любы монарх ці іншы дзяржаўны орган атрымлівае ўладу умоўна. Гэта значыцца, паміж народам і монархам існуюць узаемныя абавязацельствы. Так? То бок падданыя павінны слухаць уладу, выконваць яе загады, плаціць падаткі, але ўлада таксама павінна захоўваць вызначаныя правы грамадзян, клапаціцца пра агульнае дабро, шанаваць існуючае права. Калі ўлада парушае гэтыя патрабаванні, адпаведна, дагавор як бы таксама скасоўваецца. Ну да, тут трэба разумець тое, што вось у гэтых мы гаворым пра пратэстанцкіх монархамахаў, да, кальвіністаў перадусім. Народ, ну, разумеецца, не ў сучасным сэнсе, як усе людзі наогул. Народ — это людзі, якія валодаюць правамі. Тады было у нас саслоўнае грамадства, дзе розныя саслоўі мелі розныя правы. Право на ўдзел у палітычным жыцці мела шляхта, як пануючае саслоўе, ну і дзе-нідзе мяшчане, сяляне ў вельмі рэдкіх выпадках. І вось узнікае яшчэ адно пытанне. Калі у нас улада парушае грамадскі дагавор, то хто можа арганізаваць ёй супраціў? Теологи былі перадусім іспанцы, вось як Франсіско Суарес, Луіс Малінаці, і вось тут таксама ёсць партрэт Хуан де Марыяна. У прынцыпе, у той час у палеміцы з пратэстантамі развівалі прыблізна тыя ж самыя думкі. І пра грамадскі дагавор, і пра магчымасць пры пэўных умовах супраціўлення. І зноў жа тут былі больш памяркоўныя і больш радыкальныя падыходы. Напрыклад, Суарес лічыў, што толькі там эліты могуць арганізаваць супраціў, а Хуан де Марыяна, як Джордж Б'юкенен, лічыў, што кожная прыватная асоба пры пэўных умовах можа заініцыіраваць супраціўленне. Ну і калі гаварыць пра канкрэтныя выпадкі, вось, напрыклад, перад вами акт генеральных штатаў Нідерландаў 1581 года, прыняты падчас вайны за незалежнасць Нідерландаў супраць іспанскай дынастыі Габсбургу, аб адрачэнні ад улады Габсбургаў, да, дзе у гэтым дагаворы якраз узнаўляюцца вось гэтыя аргументы монархамахаў, што ўлада парушае існуючыя правы і прывілеі грамадзян, супярэчыць даўняму праву, супярэчыць патрабаванням таго, каб улада дзейнічала на карысць грамадства, і таму грамадства не лічыць сябе ўжо больш звязанай з гэтай уладай. І такім чынам прадстаўнік дынастыі Габсбургаў, кароль Філіп II, лічыцца несапраўдным правіцелем. Грамадства адмаўляе яму паслушэнства. Цяпер пераходзім ужо бліжэй да нашых земляў. І тут, конечно, трэба сказаць, што на палітычную думку Вялікае княства Літоўска значны ўплыў аказвала палітычная думка суседняй Польшчы. Бо ўсё-такі яна была бліжэй да захаду, туды хутчэй даходзілі нейкія павевы інтэлектуальнай заходняй думкі. Там ужо ў канцы 14 стагоддзя ў Кракаве з'явіўся універсітэт, прафесары якога упершыню разважалі пра тэорыю дзяржавы. Ну, а к 16 стагоддзю у Польшчы складваецца ўжо тая спецыфічная палітычная сістэма, якая потым стала такой візітнай карткай Рэчы Паспалітай, дзе ўлада монарха істотна абмяжоўваецца, па-першае, сенатам, то бок вышэйшымі ўраднікамі дзяржавы, а па-другое, саслоўем шляхты. То есть усё пануючае саслоўе, якое сваіх прадстаўнікоў выбірае на соймы, якія падзяляюць уладу
разам з монархом. То есть уже ў 16 стагоддзі у Польшчы зацвярджаецца такі ідэал змешанага праўлення, калі улада, у тым ліку прыняцце законаў, сумесна ажыццяўляюцца каралём, сенатам і шляхтай, якая асацыіравалася з народам. Іншыя саслоўі ў Польшчы і потым у Вялікім княстве літоўскім палітычных правоў фактычна не мелі. Ну, самай мінімальнай там, ну, але гэта ўжо асобная тэма. Ну і вось пад уплывам як заходняй думкі, так і асаблівасцяў самого палітычнага ладу польскага у ёй складваецца асаблівы палітычны дыскурс, прадстаўлены творамі такіх карыфеяў думкі таго часу, як Анджэй Фрыч Маджэўскі, ці, напрыклад, Станіслаў Жахоўскі, Якуб Пшылуцкі, Лаўрэнцій Гасліцкі і іншыя. І тут падкрэсліваецца, што Рэч Паспалітая, памятаем, мы ў самым пачатку гаварылі пра рэспубліку, да, як яе разумелі ў антычнасці. Вось это антычнае разуменне рэспублікі як адначасова і дзяржавы, і такой супольнасці ўсіх паўнапраўных грамадзян, гэтыя паняцці былі злітныя і слаба раздзельныя, яно вельмі моцна ўкаранілася ў палітычным дыскурсе Рэчы Паспалітай. І вельмі вялікую вагу тут мела таксама падкрэсліванне суверэннасці права. То есть права шанавалася, лічылася, што правам звязаныя ўсе прадстаўнікі ўлады, у тым ліку монарх, і яму надаваўся такі ледзьве не сакральны статус. Ну і адпаведна вось такім ідэалам дзяржавы складваліся і ўяўленні пра магчымасць супраціўлення ўладзе, калі яна ўсё-такі ад вот гэтых нормаў і канонаў палітычнага дыскурсу адыходзіць. У Польшчы на заканадаўчым узроўні ўпершыню права на супраціў з'явілася ў мельніцкім прывілеі 1501 года. У выглядзе такой яшчэ вельмі невыразнай узгадкі. Але гэта ўзгадка мела важнае значэнне. Яна замацавалася ў свядомасці шляхты, і потым ужо праз паўстагоддзя на яе вельмі часта спасылаліся, напрыклад, паслы на пасяджэннях каронных соймаў. Хаця сам мельніцкі прывілей, ён потым не быў ухвалены сенатам і соймам, і ягоны лёс асобная гісторыя. І вялікую ролю яшчэ для свядомасці польскай шляхты, якая потым перанеслася і на свядомасць ужо пасля Люблінскай уніі шляхты Вялікае княства Літоўска, адыгрывала прынцып вольнай элекцыі. Што гэта значыць? Гэта значыць свабодны выбар караля. Улада монарха не перадавалася па спадчыне, монарху выбіралі. Ну, праўда, да 1572 года гэты выбар быў з прадстаўніку адной той жа дынастыі, такі вельмі фармальны, але права існавала. І лічылася, што калі, няхай сабе нават фармальна, там шляхта выбірае новага монарха, ён, это таксама вельмі важна падкрэслівалася, прыносіў прысягу. І ў прысязе ён абавязваўся захоўваць, шанаваць правы і вольнасці тых, хто яму гэту ўладу даручыў. Там улада разумелася як дагавор. Вось тая агульнафіласофская канцэпцыя грамадскага дагавору ў Польшчы ўжо ў 16 стагоддзі дзейнічала на ўзроўні такой нормы адносін паміж уладай і грамадствам у палітычнай думцы і ў палітычным дыскурсе. Хаця таксама і вучоная думка, арыстацелізм, які замацаваўся яшчэ ў сярэднявечных універсітэтах, таксама на яе аказваў уплыў. І вось калі мы возьмем там польскую публіцыстыку сярэдзіны 16 стагоддзя, вось асабліва падчас вострай барацьбы паміж шляхтай і сенатай, вакол пытання так званай экзекуцыі правоў, вельмі часта ўзгадвалася пра тое, што шляхта валодае правам на супраціў. Гэта лічылася разам з іншымі такое важнае, прывілей шляхты. Хаця ён нідзе так падрабязна прапісаны не быў, акрамя цьмянай узгадкі ў мельніцкім прывілеі. Але вось цікава яшчэ публіцыстычная думка тым, што потым мы это пабачым і ў думцы Вялікае княства Літоўска, зноў жа наконт пытання, хто можа ініцыіраваць супраціўленне, так? І выказваліся меркаванні, што гэта можа быць кіраўнік
каталіцкай царквы, ну, асабліва з боку каталікоў і колаў блізкіх да духавенства, выказвалася думка, што вось гнездзенскі арцыбіскуп, як прымас Польшчы, можа там у выпадку чаго ініцыіраваць супраціў. Можа быць, гэта сенат, а можа быць і ўся шляхта, сабраная на сойме. І вось зараз мы пераходзім да таго, як гэта вось уся ідэалогія, звязаная з ім права на супраціўленне, што замацаваліся ў 16 стагоддзі ў Польшы, потым сустрэліся з адпаведным разуменнем грамадства, дзяржавы і адносін паміж імі ў Вялікім княстве літоўскім. Значыцца, вось першы такі палітычны твор, добра нам вядомы, у якім узгадваецца права на супраціў з Вялікае княства Літоўскае, это размова паляка з літвінам. Гэты твор напісаны прыблізна ў 1565-66 годах. Пануючая думка, што яго аўтар віленскі войт Аўгусцін Ратундус, хаця не ўсе даследчыкі 100% з гэтым згодныя, магчыма, это быў адзін з аўтараў, і гэты твор узнік як адказ на працу польскага аўтара Станіслава Арахоўскага ва ўмовах падрыхтоўкі уніі паміж Польшай і Вялікім княствам літоўскім. Ну, сэнс такі, што польскі аўтар сцвярджаў, што ў Польшчы сапраўдная свабода, тут людзі выбіраюць сабе караля, а ў Вялікае княства гэта нявольніцкая дзяржава, бо там вялікая князя не выбіраюць, а ўлада перадаецца па спадчыне. Да, таму там, дзе ўлада перадаецца па спадчыне, там вольнасці ніякай няма, і таму адзіны шлях пазбыцца няволі для Літвы – гэта злучыцца з вольным польскім каралеўствам. І вось у палеміцы з ім аўтар размовы паляка з літвінам кажа, што па спадчыне перадаецца, не па спадчыне – это не так істотна. Галоўная сутнасць. Калі ў дзяржаве захоўваецца права і вольнасці адпаведныя, то гэту дзяржаву можна лічыць вольнай. І казаў, што неправда, што Вялікае княства Літоўскае – это нявольніцкая дзяржава. І ён прыводзіў прыклады, што ніколі літвіны не цярпелі манархаў. Нават прыбіралі тых манархаў, якія там дзейнічалі насуперак праву і агульнаму дабру. Тут яўны быў намёк на забойства вялікага князя Жыгімонта Кістутавіча ў 1440 годзе. Конечно, там шмат вялікіх князёў літоўскіх скідалі з трону і забівалі і раней яшчэ, але это былі яшчэ паганскія часы. Ну, у тыя часы лічылася, ну, паганцы, дзікія людзі, што з іх возьмеш. А это ўжо у хрысціянскія часы, пасля таго ўжо як каталіцкая царква стала пануючай, вось быў такі акт з боку эліты, які, ў прынцыпе, калі там некалькі эліт загаворшчыкаў забілі вялікага князя, як, в прынцыпе, акт такі нармальны. Ну, акрамя таго, аўтар этого твору спасылаўся і на выпадкі з самой Польшчы, калі там у сярэднявеччы арганізоўваўся супраціў супраць дрэнных там князёў ці каралёў, якія самавольна выконвалі ўладу. Гэта таксама прыклад, але тут важна. Паказваецца, што фактычна правам ініцыіраваць супраціў валодае эліта. То есть там арцыбіскуп, рада духоўная і свецкая, ну то бок сенат, то бок вышэйшыя ўраднікі, а не прыватныя асобы. Вось яшчэ адзін выбітны дзеяч палітычнай думкі Вялікага княства Літоўскага таго часу, Андрэй Волан, пратэстант паводле веравызнання, вельмі цесна звязаны з буйнейшым пратэстанцкім родам бяржанскіх радзівілаў. Аўтар такой важнай працы, як аб грамадзянскай палітычнай свабодзе, выдадзены ў 1572 годзе. Там, конечно, права на супраціў, ну, амаль што не закранае, але вось ужо падчас першага бескаралеўя у 1573 годзе ў прамове аб сенаце ён непасрэдна указвае на тое, што сенатары, то есть вышэйшыя ўраднікі аб'яднанага ўжо на той час Рэчы Паспалітай, это ўжо было пасля Люблінскай уніі, маюць не толькі права, але і абавязак супраціўляцца манарху,
калі той парушае права і агульнапрынятыя нормы. То есть зноў жа мы бачым, што ў Вялікім княстве літоўскім вуснамі галоўных такіх ідэолагаў падкрэсліваецца права на супраціў менавіта з боку эліты, вышэйшых ураднікаў. Тое, што права на супраціў існавала не толькі ў тэорыі, але было вядома і палітыкам той часы, сведчыць выказванні лідараў палітычнай эліты Вялікага княства вось на тых соймах, якія папярэднічалі уніі Вялікага княства літоўскага з Польшчай. Мікалай Радзівіл Чорны, даволі знакамітая асоба на варшаўскім сойме 1563-64 года, канцлер, маршалак, віленскі ваявода, гаворыць вось зноў жа такі насуперак думкам там многіх польскіх ідэолагаў, што мы вось вольны народ, мы ніколі не трываем уладу, якая нам навязваецца гвалтам, а калі б так было, мы там папросім дапамогі у іншаземных правіцеляў, каб з такой уладай разабрацца. На Люблінскім сойме, там, дзе ўжо была заключаная унія, зноў жа такі вось гучаць падобныя думкі ўжо з вуснаў стрыечнага брата Чорнага, Мікалая Радзівіла Рудога. Ну і што вельмі цікава, то есть калі да гэтага мы бачым, што палякі абвінавачвалі Літвіну, што ў Літве няволя, у Польшчы свабода, мы можам там каралю ставіць умовы, то на Люблінскім сойме атрымліваецца цікавая гісторыя, калі менавіта каронныя паслы, палякі, прымушаюць манарха дзейнічаць сілай, правесці там унію сілай, як вось такі самаўладны правіцель, а прадстаўнікі ВКЛ спасылаюцца на правы вольнага народа. Нават там адзін з лідараў кароннай шляхты Мікалай Сініцкі кажа, што літвіны ўвогуле такі народ небяспечны, там часта не выказваюць належнай удзячнасці і павагі да монарха, могуць іх там атруціць, нешта нядобрае з імі зрабіць. Хаця той жа Мікалай Сініцкі там 2 дзесяцігоддзямі раней, паўтара дзесяцігоддзя раней, на адным з каронных соймаў гаварыў, што вось кароль не мае права нічога рабіць насуперак там малейшым прывілеям шляхты, мы павінны за гэтым востра сачыць. То есть пры кан'юнктурных умовах падыходы змяняюцца. Але што вельмі важнае нам прыносіць першае бескаралеўе, гэта з'яўленне такого прапісанага ў агульным праве Рэчы Паспалітай магчымасці адмаўлення паслушэнства манарху на пэўных умовах. Гэта Генрыкавы артыкулы. Першым сапраўды выбраным на сойме ўсёй шляхты каралём Рэчы Паспалітай быў Генрых Валуа, французскі прынц, які потым стаў французскім каралём Генрыхам III. І вось ягоны выбар на трон выклікаў шматлікія апасенні сярод шляхты, перадусім польскай. Справа ў тым, што ўсяго за год да гэтых выбараў у Парыжы была такая цікавая гісторыя, як Варфаламеўская ноч, калі каталіцкі кароль і яго брат, гэты самы Генрых, і іхныя памагатыя, весела пагулялі на вяселлі, забіўшы, як лічыцца, пару тысяч пратэстантаў. І неяк такого чалавека браць за караля было небяспечна. Таму ягоны выбар быў абумоўлены шэрагам умоў, спецыяльным дакументам, у якім агаворваліся абмежаванні каралеўскай улады. У нас няма часу там падрабязна іх усе разглядаць, але важны момант той, што апошні пункт гэтых артыкулаў указваў, што кароль парушыць гэтыя артыкулы, калі ён паспрабуе ажыццяўляць уладу, нягледзячы на гэтае абмежаванне абсалютную, то шляхта мае законнае права аказаць яму супраціў і адмовіць яму ў паслушэнстве і фактычна такім чынам прызнаць яго несапраўдным правіцелем, нелегітымным, арганізаваць выбары новага караля. Праўда, праблема ў тым, што сам Генрых Валуа абяцаў падпісаць гэты артыкул, але так і не падпісаў. Каралём ён прабыў недоўга, менш чым паўгады. Калі ён даведаўся, што ў Францыі памёр ягоны старэйшы брат, хутчэй туды
кинулся на утеки, что его не догнали. Французский король в его уявлении больше престижно быть, чем король Речи Посполитой. И фактично правом этой артыкулы стали уже в 1576 году, когда их подписал новообранный король Стефан Баторий. Перш за ўсё, конечно, складанне генрыхавых артыкулаў гэта была заслуга польскай шляхты. Як на яе адрэагіравалі эліты Вялікае княства Літоўскае, документы паказваюць, што яны ў цэлым падтрымлівалі тэкст генрыхавых артыкулаў, падтрымлівалі умовы, прапанаваныя каралю Генрыху Валуа. Ну, тут, дарэчы, не ўспелі гэтыя артыкулы прыняць, як адразу ж з'явіўся казус, калі іх можна было прымяніць на практыцы. Вось калі Генрых Валуа збег, адразу ўзнікла пытанне, а што рабіць далей? Типа караля выбралі, але ён збег. Ну, выбіраць новага караля, але ж гэта типа яшчэ ёсць што рабіць. І тады на з'ездзе кароннай шляхты было прынята ультыматум да Генрыха, што вось он до такого-то числа, там, по-моему, 12 мая 1575 года павінен вярнуцца. Калі не вернецца, ўсё, аўтаматычна лічыцца, што ён не король, прыступаем да новай элекцыі. Ну, то і не думаў вяртацца. Ну і вось інструкцыя Конфедерации стану Вялікае княства Літоўскае ад 1 лістапада 1574 года паказвае, што яны ў цэлым падтрымлівалі гэта рашэнне кароннай шляхты. Але трэба адзначыць, што вось з усіх гэтых дакументаў таго часу вынікала, што эліта ВКЛ не вельмі моцна была зацікаўлена гэтымі пытаннямі. Іх больш цікавіла захаванне сваіх партыкулярных правоў у межах агульнай Рэчы Паспалітай. У статуце Вялікае княства Літоўскае права на супраціў прапісана не было асобна, але оно існавала на ўзроўні права ўсёй Рэчы Паспалітай. Ну і трэба сказаць, што пасля ўжо прыняцця генрыхавых артыкулаў шляхта Рэчы Паспалітай у цэлым разумела існаванне гэтай прывілею, але доўгі час як бы узгадвала часам пра яго нейкія вострыя такія моманты ва ўзаемаадносінах паміж уладай і шляхтай, але да выкарыстання яго на працягу 3 дзесяцігоддзяў не заклікала. Хаця тут трэба яшчэ мець на ўвазе, што на частку шляхты, менавіта пратэстанцкае веравызнанне, пэўны ўплыў мела тэорыя супраціўлення, распрацаваная заходнееўрапейскімі пратэстантамі, кальвіністамі, вось пра якую мы размаўлялі, тэорыя Монархамаху, там Безы, Б'юкеніна і іншых. Хаця ізноў ж такі яны падкрэслівалі, што гэта права можа прымяняцца толькі ў выключных выпадках. У цэлым да асобы монарха стаўленне было такое вельмі шануемае. Ну вось пра выпадкі вострых такіх узаемаадносін, калі палітычныя эліты часам нагадвалі пра права на супраціў, можна прыклады з практыкі ВКЛ узгадаць, напрыклад, 90-е гады 16 стагоддзя, калі насуперак статуту ВКЛ, але згодна з умовамі Люблінскай уніі, кароль Жыгімонт Ваза вырашыў прызначыць на пасаду віленскага каталіцкага біскупа паляка, а не літвіна, Бернарда Маціёўска. Палітычная эліта ВКЛ была рэзка супраць этого, 10 гадоў была барацьба, і вось у адным з документаў той пары ухвала віленскай канвакацыі 7 жніўня 1593 года гаварылася, што ўсімі сіламі, ўсімі спосабамі будзем упарціцца і супрацівіцца да нашай перамогі. Такі намёк, як бы. Яшчэ пра такія намёкі часам гучалі падчас Брэсцкай царкоўнай уніі, якая зноў жа такі азначала парушэнне у пэўным сэнсе шляхецкіх правоў, бо кароль, не параіўшыся са шляхтай, на сойме прыняў рашэнне аб прыняцці праваслаўных біскупаў у каталіцызм і перанёсе ўсіх правоў і прывілеяў праваслаўнай царквы да царквы уніяцкай. Вось і буйнейшы магнат Рэчы Паспалітай у гэты час узгадваў пра права на супраціў Канстанцін Астрожскі, які быў такім галоўным патронам праваслаўных. Гучала магчымасць
скарыстання гэтым правам і ў некаторых палемічных творах, напісаных ад імя праваслаўных. Напрыклад, апокрысіс, напісаны ад імя пад псеўданімам Хрыштофа Філалета. Хаця аўтарам яго быў хіба пратэстант Марцін Бранеўскі, якога папрасіў напісаць вось такі твор для тлумачэння правоў праваслаўных Канстанцін Астрожскі. Таксама у канцы 16 стагоддзя у Вялікім княстве літоўскім з'яўляецца свая вышэйшая навучальная установа, Віленская езуіцкая акадэмія. Мы уже говорили про тое, што каталіцкая філасофская думка допускала ў пэўных умовах права на супраціў, але вось прафесары Віленскай акадэміі пра яго амаль не ўзгадвалі. Хаця часам усё ж узгадкі былі у тым сэнсе, што тэарэтычна вышэйшай за дзяржаўную ўладу з'яўляецца ўлада царкоўнай. Таму калі дзяржаўная ўлада парушае права, то вышэйшая царкоўная ўлада у асобе кіраўніка каталіцкага духавенства мае права адхіліць манарха ад улады. У прыватнасці пра гэта ўзгадваў адзін з выпускнікоў, а потым і выкладчыкаў Віленскай акадэміі Адрыян Юнг у сваёй працы «Вырашэнне 52 пытанняў». Тут яшчэ цікавая справа, што вось калі мы бяром гэтыя міжканфесійныя спрэчкі, асабліва там паміж католікамі і пратэстантамі, то яны адзін аднаго абвінавачвалі ў тым, што іхныя ідэі дэструктыўныя, дапускаюць магчымасць бунта і нават забойства монарха. Католікі абвінавачвалі ў гэтым праваслаўных, пратэстантаў, з праваслаўнымі таксама было такое, бо менавіта ж пратэстанты там заініцыіравалі вось этой ідэі монархамахаў, паўставалі супраць каралёў Францыі, адхілілі караля ад улады законнага, на іхную думку, ў Нідерландах. А пратэстанты ему адказ: вы тое самае робіце, да? І вось тут узнікае пытанне, як яны выходзілі з гэтай сітуацыі. Як прыклад можна прывесці твор Марціна Лашча, такого каталіцкага езуіцкага інтэлектуала, дзе ён спрабуе апраўдаць пазіцыю каталіцкай царквы наконт забойства французскага караля Генрыха. Та ўсё самае несчаснае Генрыха Валуа. Вось дарма ён у Францыю ехаў, жыццё яго там скончылася не вельмі. Яго ў 1589 годзе забіў фанатык, які, як лічылася, быў на гэта заахвочаны езуітамі. І грамадская думка таго часу абвінавачвала менавіта езуітаў у забойстве караля. Потым тая ж самая гісторыя адбылася і з наступным каралём, Генрыхам IV. І вось схема апраўдання. Па-перше, он кажа, Генрых III сапраўды быў тыранам. Ён праліваў чалавечую кроў, ён аб'явіў вайну гораду Парыжу, ён арганізаваў забойства слаўных герцагаў Гізаў, ён падтрымліваў еретыкоў. То бок, тое, што яго забілі, гэта заслужаная боская кара. Але нідзе доказу таго, што гэта зрабілі езуіты, нема. То есть ацэнкі канкрэтных дзеянняў забойстваў нема, зато адразу перавод стрэлак. Што вы там гаворыце, гэта ўсё пратэстанты прыдумалі ідэю, што можна аказваць супраціў манархам. У такім жа духу звычайна нейкі падобна кшталту абвінавачванні адмяталі і пратэстанты. Вось найбольш цікавым становіцца абмеркаванне права на супраціў ужо ў пачатку 17 стагоддзя падчас рокашу, паўстання, так бы мовіць, легальнае паўстанне шляхты Рэчы Паспалітай і Польскае каралеўства і Вялікае княства Літоўскае ў 1606-1609 годах. Фармальным яго лідарам быў тут на партрэце прадстаўнік Вялікае княства Януш Радзівіл, адзін з буйнейшых магнатаў. Увогуле, што разумелася пад рокашам, гэта паняцце ўзнікла на шэрагу з'ездаў шляхты ў 1606 годзе, і ў пэўным сэнсе гэта паняцце супрацьпастаўлялася сойму, як з'езду прадстаўнікоў шляхты. Гэта такі орган прамой дэмакратыі, з'езд усіх прадстаўнікоў шляхты, усяго народа. І гэты з'езд лічыўся уладай больш
важнай, чым сойм і чым кароль. Гэта вышэйшая суверэнная ўлада ва ўяўленнях ідэолагаў рокашу, якая мае права ўстанаўліваць законы, судзіць караля і сенатараў, і нават некаторыя выказваліся выбіраць новага караля. І менавіта падчас рокашу, як у выступленнях яго выбітных дзеячоў на з'ездах, так і ў шматлікіх публіцыстычных творах, якія з'явіліся ў той час, гучала ідэя, што шляхта мае права аказваць супраціў. Ну, прыватнасці, гэтую думку актыўна прасоўваў адзін з лідараў рокашу Пётр Стаброўскі, цесна звязаны з Янушам Радзівілам, парнаўскі кашталян, які паходзіў з полацкай шляхты. Калі сістэматызаваць думку рокашу, то там можна вылучыць два накірункі. Адзін умоўна арыстакратычны, у якім сцвярджалася, што ініцыіраваць супраціў уладзе можа эліта, сенатары, вышэйшыя ўраднікі, якія павінны дакладна даследаваць сітуацыю, вызначыць, што монарх дзейнічае насуперак праву, аб'явіць пра гэта шляхце і арганізаваць супраціў. І другі кірунак, больш, дарэчы, на той час пашыраны, дэмакратычны, якім сцвярджаўся поўны суверэнітэт шляхты, якая можа сама арганізоўваць з'езды, сама судзіць караля і сенатараў, і сцвярджалася, што яна крыніца усякай улады. І на самай справе большасць гэтых твораў былі ананімнымі. Вызначыць, хто іх аўтар і адкуль ён паходзіў, з якіх колаў, з польскіх ці з вялікакняскіх, даволі цяжка. Але можна дапусціць гіпотэзу, што тая літаратура, якая адносілася да арыстакратычнага накірунку, больш была звязана з ВКЛ. Чаму? Па-першае, таму што у ВКЛ вакол перадусім двароў біржанскіх радзівілаў, Януша, Крыштофа Радзівілу, якія падтрымлівалі рокаш, існавала даволі моцнае такое інтэлектуальнае кола пратэстанцкіх мысліцеляў, якія ў сваіх творах, напрыклад, той жа Андрэй Волан, пра якого мы гаварылі, сцвярджалі больш такую арыстакратычную мадэль дзяржавы, дзе падкрэслівалася, што вышэйшыя ўраднікі, вось эта эліта лепшых дастойных людзей павінна займаць у ёй найбольш істотнае месца. Насуперак як монарху, так і шырокім шляхецкім колам. Вось, напрыклад, падчас рокашу ў 1608 годзе Андрэй Волан напісаў твор аб дабрадзейнасцях князя, які ён прысвяціў Пятру Гарайскаму, аднаму з лідараў рокашу. І там гаварылася ў першую чаргу пра тое, як павінен выглядаць не столькі дабрачынны монарх, колькі дабрачынны прадстаўнік вось этой сенатарскай арыстакратыі. Па-другое, трэба сказаць, што сама палітычная культура Вялікага княства Літоўскага, у адрозненне ад Польшчы, адзначалася тым, што тут большую ролю адыгрывала магнатэрыя, а сярэдняя і дробная шляхта знаходзілася да ў большай залежнасці, чым тое было ў Польшчы. Ну а па-трэцяе, на гэта наводзіць сугучнасць дадзенай літаратуры з той, якая з'явілася крыху пасля рокашу пратэстанцкай літаратуры ананімнай з колаў менавіта біржанскіх радзівілаў, пра якую мы яшчэ ўзгадаем. Ну і да, кульмінацыяй рокашу стаў вось гэты акт аб адмаўленні паслушэнства монарху, прыняты 24 чэрвеня 1607 года недалёка ад Варшавы, каля мястэчка Езёрна, у якім сабраўшыеся ракашане адмаўляліся ад паслушэнства Жыгімонту Вазе, і потым нават былі там планы правядзення выбару новага караля, новай лекцыі. Але на той час рокаш ужо страціў сваю мабілізацыйную моц, падпісала яго не так шмат людзей, каля 400 асобаў, ідэнтыфікавана 250 подпісаў, з іх толькі 12 з Вялікага княства, прычым 5 з іх прадстаўнікі полацкай шляхты, яна аказалася самай актыўнай.
у ВКЛ у плане рокушу. То есть большасць шляхты ўсё ж не была готовая до таких радыкальных дзеянняў. Але вось у чым спецыфіка гэтага акту, што тут прямо указвалася на тое, што гэты акт адпавядае праву. То есть калі мы узгадаем, напрыклад, акт аб дэтранізацыі Габсбургу ў Нідерландах, там спасылаліся на агульныя такія філасофскія развагі з натуральнага права, то тут на конкретный акт, Генрикова артыкулы. Так? Хотя там не была сама процедура вызначена, але тым не менш. Ну, у выніку нічого з этого не атрымалася. У хуткім часе пасля этого акта адбылася бітва паміж прыхільнікамі караля і ракашанамі, дзе прыхільнікі караля перамаглі, і паступова рокаш сышоў на нішто. Хаця ён скончыўся ў пэўным сэнсе кампрамісам, бо на соймах 1607, а потым 1609 гадоў былі канкрэтызаваны умовы генрыкавых артыкулаў аб адмаўленні паслушэнства монарху. То бок былі вызначаны дакладныя правілы, як гэта можа быць. То бок, калі шляхціц, напрыклад, лічыць, што монарх дзейнічае насуперак праву, парушае вольнасці, ён можа пра гэта паведаміць альбо гнезненскаму арцыбіскупу, альбо любому сенатару. Потым сенатар павінен, так бы мовіць, засігналізаваць, указаць пра гэта каралю, што вот поступила жалоба с мест, калі ласка, майце на увазе. Калі кароль ніякім чынам на это не адрэагаваў, альбо калі сенатар не выканаў свой абавязак, то тады на сойміках кожны сенатар або кожны шляхціц можа паўторна пра гэта паведаміць. Гэта скарга павінна вынесена быць на сойм. На сойме павінны быць апошняе напамінанне каралю вызначана, але калі і пры гэтым ён ніяк не адрэагуе, то тады ўжо шляхта мае права на тое, каб адмовіць паслушэнства монарху і адхіліць яго ад улады. Хаця вось гэтае права існавала афіцыйна да прыняцця Канстытуцыі 1791 года, все пра яго ведалі, цешыліся ім, але на практыцы спробы скарыстацца з яго ні разу не было. Ну і вось ужо ідучы пад канец, хацелася ўсё ж такі ўзгадаць пра адзін такі дакумент, які ўяўляе сябе, можна сказаць, такі план паўстання узброенага, які з'явіўся у колах пратэстантаў. Ну, пратэстанты былі найбольш актыўныя пасля рокушу, і некалькі гадоў пасля таго яшчэ доўга ішлі там такія моцныя апазіцыйныя настроі. Но это было звязана з тым, што паступова іх уплыў у дзяржаве змяншаўся, перыядычна разбураліся пратэстанцкія зборы каталіцкімі там студэнтамі, іншымі, што не знаходзіла пакарання. І вось у 1611-15 годах з'явілася некалькі ананімных такіх рукапісных твораў у гэтым асяроддзі, якое лічаць даследчыкі, перадусім асяроддзя бержанскіх радзівілаў, то есть там сярод аўтараў называюць магчымых гэтых ананімных твораў Пятра Кахлеўскага, аднаго з блізкіх супрацоўнікаў Крыштофа II Радзівіла, меркаванне невядомага евангеліка пра рэлігійную талеранцыю ў Польшчы, напісана рукой Петра Кахлеўскага, хаця все-таки, як лічыцца, за аснову узяў нейкі больш ранні твор. Вось у ім, у гэтай працы праводзіцца ідэя склікання такога як бы новага рокушу, але для пратэстантаў, агульнапратэстанцкага з'езду, на якім трэба выбраць свой каардынацыйны орган, які б мог бы затым абараняць правы пратэстантаў у Рэчы Паспалітай. І вось у гэтай працы узгадваецца пра права на супраціў менавіта ў такой арыстакратычнай трактоўцы, якая ў цэлым супадае з тым, як разумелі гэта права Жан Кальвін і Тэадор Бэза. Дарэчы, у канцы 16 стагоддзя ў Польшчы быў перакладзены на польскую мову менавіта глава аб уладзе з інстытуцыі Жана Кальвіна, і яна была шырока вядомая ў шляхецкіх колах. А вось трохі пазней з'яўляецца больш радыкальны твор меркавання
невядомага евангеліка на рэлігійную талеранцыю Польшы. Выбачаюся, ранейшы твор быў пабожнага евангеліка «Дабратоў на памінку». Трошки зблытаўся. Вось гэты пазнейшы твор меркавання невядомага евангеліка, тут непасрэдна гаворыцца, што ўсе мірныя спосабы, соймы, соймікі, суды не далі рады для абароны правоў пратэстантаў, таму трэба дзейнічаць спосабамі больш рашучымі. І вось тут цікава, якія аргументы на карысць магчымага нават узброенага супраціву прад'яўляе аўтар. Па-першае, гаворыцца пра тое, што гэты супраціў супраць тых, хто парушае права. Тут непасрэдна не на караля ідзе ўдар, а на духавенства. Ну, это часто ў тых часах такія формулы выкарыстоўваліся, бо ўсё-такі шанаванне да асобы манарха нават у ранні новы час было даволі істотнае. Па-другое, спасылка на натуральнае права. Мы пра гэта раней ўжо гаварылі, пра магчымасць самаабароны. То есть, калі нападаюць на нашы зборы, палюць іх і б'юць нас, мы маем законнае права даць супраціў адказ. Потым спасылка на боскае права. Вось такая нават ёсць, што калі парушаюцца правы верных Богу людзей, то это абраза самого Бога, яе стрываць ніяк нельга. Спасылка на дзяржаўнае права, прычым тут нават не на Генрыкавы артыкулы, а на акт Варшаўскай канфедэрацыі, які гарантаваў верацярпімасць сярод шляхты, што парушэнне гэтага права дапускае супраціў. І спасылка яшчэ на гістарычныя прыклады, на традыцыю. Вось узгадвалася тут пра, напрыклад, гусіцкія войны, як станоўчы прыклад, прычым, што казалася, што ў Чэхіі нават шляхта і мяшчане не мелі тых правоў, што польская там і літоўская шляхта, але гэты прыклад годны таго, каб яго падтрымаць. Ну, увогуле, спасылка на гістарычныя традыцыі для абгрунтавання права на супраціў шырока выкарыстоўвалася ў час рокашу. Тады ўзнік міф пра так званы глінянскі рокаш, які нібыта меў месца ў Польшы ў канцы 14 стагоддзя пры каралі Людовікі Венгерскім, і вось рокаш пачатку 17 стагоддзя это нібыта просто такое прадаўжэнне слаўных традыцый мінулага. Ну і вось у гэтым творы ў канцы ідзе такая спроба асэнсавання таго, як канкрэтна можна арганізаваць супраціў. Прапаноўвалася пад выглядам царкоўнага такого сіноду сабраць агульнадзяржаўны з'езд пратэстанцкай шляхты ў Любліне, выбраць на ім сярод пратэстанцкіх сенатараў і аўтарытэтных людзей координаційний орган, який потім мог би організувати ось таке повстання, зв'язуватися у тим ліку з заміжними державами, з іншими зацікавленими групами, як там, наприклад, православна супольність, яка так само могла бути незадоволена, протестантські городи Королівської Прусії, магчимі там опозиційні групи сярод католицької шляхти і так далі. Ну і треба сказати, що вось до сярэдзіны 17 стагоддзя больш таких радыкальных заяваў не сустракаецца палітычнай думкі. Да, там у шэрагу твору узгадваецца пра тое, што права на супраціў ёсць, але вось таких канкрэтных актуальных планаў больш ужо не з'яўляецца. Ну, прынамсі, да сярэдзіны 17 стагоддзя, калі ўжо адбыліся даволі крызісныя такія з'явы ў гісторыі Рэчы Паспалітай, але там у нас ужо будзе іншая гісторыя. Ну і што мы можам сказаць паводле выснову? Па-першае, у адрозненне ад многіх іншых дзяржаў Рэч Паспалітай, Вялікае княства Літоўскае ў яго складзе мела права на супраціў як права юрыдычнае. То есть мы бачым такую эвалюцыю прававога статусу на працягу разглядаемого нами перыяду. До 1576 года право на супраціў фактычна было просто такой непісанай традыцыяй. Потым оно становіцца пасля прыняцця Генрыкавых артыкулаў афіцыйным правам, але вельмі не канкрэтызаваным, а пасля Канстытуцыі 1607 і 9 гадоў яно становіцца ўжо правам такім дакладна прапісаным, рэгламентаваным пэўнымі працэдурамі. Ну і па-другое, трэба адзначыць, што ў палітычнай думцы Вялікага княства Літоўскага
Спачатку праву на супраціў надавалася роля вельмі важнай гістарычнай традыцыі, потым ужо значэнне права і у якасці суб'екта, які можа арганізаваць супраціў, тут перадусім разглядалася вышэйшая палітычная эліта, не вельмі шырокае кола людзей, што было сугучна, дарэчы, з кальвінісцкімі тэорыямі таго часу, хаця ўзніклі яны ў розных умовах і карысталіся ў значнай ступені рознымі аргументамі. Але ў гэтым праяўляецца яе спецыфіка адносна палітычнай думкі польскае каралеўства, з якой яна была вельмі моцна і цесна звязана. Ну, вось, дзякуй вялікі за увагу. Калі ласка, гатовы выслухаць з радасцю вашыя пытанні. Дякую за це. Таке питання. Чи можемо ми казати, що право на супраціў можна прописати у будущей Конституції Білорусі як отсылка до традиції ВКР? І ці гэта слушно у цяперашніх умовах, у цяперашній історії? Дзякуй за пытанне. Ну, калі мы разгледзім права сучасных дзяржаў, то, як я на самом пачатку гаварыў, права на супраціў ёсць, напрыклад, у Канстытуцыі Германіі. Ну і чаму яно там узнікла? Прасттраўматычны досвед. То есть яно з'явілася ў Канстытуцыі Федэратыўнай Рэспублікі Германія пасля Другой сусветнай вайны. Быў вельмі негатыўны досвед, і вось каб падкрэсліць яго, адпаведнае права ўпісана ў Канстытуцыю. У прынцыпе, то ў Канстытуцыі сучасных дзяржаў пытанне недапушчэння умоўнай, скажем, тараніі рэгулюецца сістэмай стрымліванняў і супрацьвагу паміж рознымі галінамі ўлады. То бок выпадак германскай канстытуцыі у гэтым плане асобны ў нейкім сэнсе, зноў жа такі хіба праз асобную траўматычную гісторыю. Ці трэба гэта ў будучай Канстытуцыі Беларусі ўносіць? Ну, па аналогіі з Германіяй тэарэтычна гэта можна зрабіць, бо і досвед чымсьці падобны. Але самае галоўнае, гэта не столькі ўнясенне нормы, а галоўнае, каб эта норма дзейнічала. Галоўнае стварыць такія рэальныя палітычныя і прававыя умовы, якія б не дапусцілі з'яўлення новай тараніі. І да, пытанне было, ці трэба пры гэтым, калі ўносіць яго ўзгадка, ну, разумееце, тут такая справа, што все-таки, калі мы робім сучаснае права, яго трэба адаптаваць да сучасных палітыка-прававых умоў. Тым больш, што спадчына Вялікае княства Літоўскае у нас тут аспрэчваецца некалькімі дзяржавамі, могуць узнікнуць непажаданыя дадатковыя дыскусіі, чого вы там на права нашых продкаў спасылаецеся. Ну, я думаю, што проста гэта не самы, так бы мовіць, актуальны момант будзе. Галоўнае, я кажу, гэта каб былі створаныя адпаведныя умовы, каб не поле больш, скажем так. Умови розрішити справу зброї. Дзякуй. Ну, гэта ўжо все-таки асобнае пытанне, напэўна, не звязанае з маёй тэмай. Тут наконт яго могуць быць розныя меркаванні, ну, не хацелася б ужо, прабачце, ўдавацца ў эту дыскусію.
Дзякуй. Маецца на ўвазе практыка Вялікае княства Літоўскае, так? Ну, вось тое, што мы сёння разглядалі. То есть, рэальна, гэта перш за ўсё рокаш 1606-9 гадоў, калі так, шляхта, якая актыўна ўдзейнічала ў гэтым рокашу, пастаянна спасылалася вось на гэтае права на супраціў. Потым, падчас грамадзянскай вайны канца 17-го, пачатку 18-го стагоддзя, вось там звязанай з паўночнай вайной, там дэтранізацыя Аўгуста III, выбары Станіслава Ляшынскага, там, здаецца, у тых умовах таксама усплывала вось эта ідэя права на супраціў, вось так, як оно існавала ў праве Рэчы Паспалітай. Але больш на практыцы, ну, акрамя ўзгадак пра яго, спробаў практычнай рэалізацыі, як бы не было, акрамя вось гэтага.